Вітаю вас! Для таго, каб расказаць пра прылады і прызначэнні ўсіх вясковых прадметаў працы і побыту, спатрэбіцца шмат гадзін апісання. У розных месцах любога падворка захоўваліся бароны, косы, вілы, граблі, сярпы, ручныя жорны, мяцёлкі, кошыкі, мяшкі. І зараз мы з вами пазнаёмімся з некаторымі прадметамі сялянскага побыту. У хаце каля печы знаходзіўся качарэжнік. Гэта месца, дзе стаяў неабходны пячны інвентар, ухват, чапяла, вілкі, хлебная лапата, качарга. Вельмі важным прадметам у сялянскім побыце падчас прыгатавання ежы ў печы былі вілкі. Ці яшчэ іх называлі ухваты, падхваты ці рагач. Вось яны, ухваты розных памераў. З дапамогай гэтых ухватаў перасоўвалі гаршкі і чыгункі ў печы. Яны уяўлялі сабой металічную дужку, умацаваную на доўгай драўлянай палке. Чыгуны былі розных памераў, у іх варылі ежу для сям'і і парылі гародніну для скаціны.